Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – сярод сваякоў. Ісус выхоўваўся ў шматдзетнай габрэйскай сям'і. У Евангелі паводле Марка напісана, што ў яго было 4 брата і, прынамсі, 2 сястры. Ён сын цесляра, а значыць вырас у беднасці ў невядомай галілейскай вёсцы. Адтуль выйшаў на сцэну сусветнай гісторыі. Вандроўны вучыцель аказаў на свет большы ўплыў, чым хто іншы. Нам цікавыя словы Ісуса, не менш, чым яго жыццё. А таму сёння мы паглядзім на яго адносіны з роднымі. Евангеліст Лука пісаў, што калі ён выйшаў на грамадскае служэнне, яму было гадоў 30. Чым Ісус Христос займаўся да 30 гадоў? Нам невядома, калі памёр Іосіф, муж Марыі. Відавочна, што Ісус, як старэйшы сын, нёс адказнасць за сям'ю і зарабляў аўтарытэт. Наогул, клапоціцца пра сваю сям'ю можна па-рознаму. Сёння мы прачытаем біблейскія гісторыі і на прыкладзе Ісуса Хрыста пагаворым пра некаторыя формы клопату, а менавіта клопат пра гонар сям'і, клопат пра духоўны стан сям'і, клопат пра штодзённыя патрэбы сям'і. Апостол Павел у сваім лісце царкве ў Ефесе пісаў: «Шануй бацьку твайго і маці, гэта першая запаведь з абяцаннем, няхай будзе табе добра і будзеш доўга жыць на зямлі». Хтосьці дакладна заўважыў, што сяброўства з бацькамі бяспройгрышная справа. Вось толькі разумеем мы гэта не адразу. Святое Пісанне фармуе ў чалавека агульнае ўяўленне пра адказнасць перад татам і маці. Павага без варыянтаў і тэрміна дзеяння. А гэта, як вядома, на карысць ім і на карысць нам. Такім чынам, як мы можам шанаваць бацькоў і клапоціцца пра сваіх блізкіх? Першае. Клапоціцца пра гонар сям'і. Калі простай мовай быць годным яе прадстаўніком у грамадстве. Давайце прачытаем, як гэта было ў Ісуса. Кожны год бацькі ягоныя хадзілі ў Іерусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, прыйшлі яны таксама, як звычайна, ў Іерусалім на свята. Калі ж пасля заканчэння дзён свята вярталіся, застаўся хлопчык Ісус у Іерусаліме, і не заўважылі таго Язэп і маці ягоная. Але думалі, што ён ідзе з іншымі. Прайшоўшы здзённы шлях, пачалі шукаць яго сярод родзічаў і знаёмых. І, не знайшоўшы яго, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго. Праз 3 дні знайшлі яго ў храме, сядзеў сярод настаўнікаў, слухаў іх і распытваў іх. Усе, хто слухаў яго, здзіўляліся з розуму і адказаў ягоных. І, убачыўшы яго, здзівіліся. І маці ягоная сказала яму: «Дзіця, што ты зрабіў з намі? Вось бацька твой і я з вялікаю скрухаю шукалі цябе». І ён сказаў ім: «Навошта было вам шукаць мяне? Ці вы не ведалі, што я павінен быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі сказаных ім словаў. І ён пайшоў з імі і прыйшоў у Назарэт і быў у паслушэнстве ім. І маці ягоная захоўвала ўсе словы гэтыя ў сэрцы сваім, а Ісус мацаваўся ў мудрасці і росце і ў любові ў Бога і людзей. Гэтыя вершы паказваюць Ісуса неад'емнай часткай сям'і. Першае. Ісус у грамадстве. Шматлікія людзі з года ў год з'яўляюцца шрупкай у вялікім механізме традыцый – рэлігійных, гістарычных, палітычных. Ісус быў габрэем, таму разам са сваімі бацькамі і сваякамі кожны год хадзіў на Вялікдзень у Іерусалім.
Лука піша пра тое, што для Ісуса хлопчыка штогадовае паломніцтва было святам сэрца. Ён шукаў большага, а таму застаўся ў Іерусаліме, рэлігійным цэнтры таго часу. Ісус у храме. Для хлопчыка храм цікавае месца. Часам гэта дакранаецца акустыкі, часам архітэктуры, часам убрання. Ісуса цікавілі вучыцеля, знаўцы закона, багасловы. У той час навучанне праходзіла ў гутарках і дыскусіях. Калі бацькі, збіўшыся з ног, знайшлі яго ў храме, то ўбачылі яго ў кампаніі адукаваных і паважаных габрэяў. Мы чытаем, што хлопчык займаўся гімнастыкай для розума і сэрца, слухаў, пытаў, адказваў. Ісус дома. Ён умеў падпарадкоўваць свае жаданні. Напісана, што хлопчык вярнуўся з бацькамі з Іерусаліма ў Назарэт і быў у паслушэнстве ім. Праходзіў час, хлопчык выхоўваўся, рос у мудрасці. Ён, як сцвярджае Лука, мацаваўся ў любові ў Бога і людзей. Дом, царква і грамадства – месцы, дзе правяраецца наша сэрца і адстойваецца гонар сям'і. Як яшчэ мы можам шанаваць бацькоў і клапоціцца пра сваіх блізкіх? Другое – клапоціцца пра духоўны стан сям'і. Якімі б ні былі нашы матэрыяльныя патрэбы, чыстае сэрца прад Богам важней усяго. У дабравесці паводле Яна ў 7 раздзеле мы чытаем: «Набліжалася свята юдэйскае, кучкі. Тады браты ягоныя сказалі яму: выйдзі адгэтуль і ідзі ў Юдэю, каб вучні твае бачылі дзеі, што ты ўчыняеш, бо ніхто не робіць чаго-небудзь употай і стараецца сам быць вядомым. Калі ты чыніш такія дзеі, дык яві сябе свету, бо і браты ягоныя не верылі ў яго». На гэта Ісус ім сказаў: «Мой час яшчэ не настаў, а вам заўсёды час. Вас свет не можа ненавідзець, а мяне ненавідзець, бо я сведчу пра яго, што дзеі ягоныя ліхія». Вакол нас могуць быць блізкія людзі, якія не падзяляюць нашых перакананняў. Ісус не быў выключэннем. Для братоў Ісуса гэта быў час нявер'я. Не разумеюць слоў, не разумеюць мэтаў, не разумеюць матываў. Але час для веры і Божага Слова заўсёды спрыяльны. Пра гэта казаў Господ сваім і чужым, бо сэрца нельга пакідаць без духоўнага клопату і ўвагі. У Евангелі паводле Марка ў 3 раздзеле мы чытаем: «І прыйшлі маці і браты ягоныя, і, стоячы звонку, паслалі да яго паклікаць яго. Каля яго сядзеў люд, і сказалі яму: вось маці твая і браты твае, і сёстры твае вонкі пытаюцца цябе. І адказаў ім: хто маці мая і браты мае? І азірнуўшы тых, што сядзелі вакол яго, кажа: вось маці мая і браты мае, бо хто будзе выконваць волю Божую, той мне брат і сястра і маці». Сапраўдная сям'я для Ісуса – тыя, што выконваюць волю Божую, прыслухоўваюцца да ісціны. Клапоціцца пра сваіх блізкіх. Трэцяе – клапоціцца пра фізычны стан сям'і. Ісус не забываў пра гэта нават перад смерцю. Ісус пасля бяссоннай ночы, здзекванняў, хвастання, палестынскай спякоты і распяцця думаў пра сваю маці. Мы чытаем у евангеліста Яна: «Каля крыжа стаяла маці ягоная і сястра маці ягонай Марыя Клеопава і Марыя Магдаліна. Ісус, убачыўшы маці і вучня, які тут стаяў, якога любіў, кажа маці сваёй: жанчына, вось сын твой. Потым кажа вучню: вось маці твая. І з гэтага часу вучань гэты узяў яе да сябе». Господ, як старэйшы сын, даручыў сваю маці не сваім братам, іх было 4, а паслядоўніку Яну. Ён ведаў, што людзі, якія жывуць па Евангелію, павінныя быць лепшымі ў клопаце пра сваіх і чужых. Паглядзі уважліва на сваіх родных сэрцу людзей. Ці клапоцішся ты пра іх гонар, пра іх сэрца і цела, як гэта рабіў Ісус?
У любым выпадку сёння спрыяльная магчымасць задаць пытанне пра такія адносіны з блізкімі. Што я выпусціў? Што я выпускаю? Семья, как крепость, созданная Богом, она живет и радует собой, коль жизненно начатая дорога благословенна Господа рукой. Какое счастье слышать голос детский и радостный, и беззаботный смех, и малышам передавать в наследство любовь души и доброты успех. Великий Бог, Господь путеводитель, благослови все семьи на земле, веди в Твою небесную обитель, живя в Тобою созданной семье, веди в Твою небесную обитель, живя в Тобою созданной семье. Есть счастье в том, чтоб жертвовать собою и звезды гаснущие зажигать, идти вдвоем нелегкою тропою, тропою под названием любовь. И несмотря на камни и преграды, и трудности на жизненном пути, все ангелы счастливым семьям рады и открывают ворота любви. Великий Бог, Господь путеводитель, благослови все семьи на земле, веди в Твою небесную обитель, живя в Тобою созданной семье, веди в Твою небесную обитель, живя в Тобою созданной семье. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.